Хей-хей, добрый дзень, паважанае спадарства, разам з вамі варвайская Астра і гэта працягванне праходжання гульні GTA San Andreas. І як вы ўжо ведаеце, калі вы глядзелі мінулую частку, так сказаць, вы ведаеце, што вось цяпер у нас ёсць разгалінаванне, так сказаць, галоўнага сюжэту, і мы можам выбраць, якую мы місію будзем рабіць далей. За райдера, так сказаць, у райдера, або мы будзем рабіць місію нашых сяброў світа, так сказаць, і Big Smoke. Ну, я лічу тое, што ў гэтым відэа я зраблю ўсё ж такі місію Big Smoke і світа, а ў наступным відэа будзем рабіць місію райдера. Так, вось. Так, дзяўчына світа. Sweet, Big Smoke, вы дзе? Халера, а дзе ж усе браты? Што за... Блін! Ой, да халеры. Телефонны звонок. Карл, няма часу на гутарку. Я тут сустрэўся кое з кім, і у нас, так сказаць, узнікла праблема у раёне Севілля. О, да, безумоўна, братуня, пачакай там. Пад'язджай да хаты Эмета і будзь падрыхтаваным. Стоп, гэта што, ён нашага знішчаў? Так, трэба даехаць, а як жа ж даехаць? Так, ну у нас ёсць велосипед. Будзем на ім ехаць, так сказаць. Прабачце. Значыцца, мы экалагічна, так сказаць, чысты тып транспарту будзем выкарыстоўваць на ровары. На велосипедзе хутенька зараз даедзем. Так, вось, значыцца. Ну ўсё, пачынаецца. Так, выкарыстоўвай розныя рэжымы. Так. Ну, гэта даволі проста было. А нет, тут здесь ёсць яшчэ адзін. Ага, вось. Ну, ўсё, гэта было даволі проста іх знішчыць. Телефонны гудок. Выклік. Вось, гэта мой братуня. Цяпер знайдзі 4-дзвяровы аўтамабіль для таго, каб падабраць прыгажуна. Ага, світа. Вось. Хлопчык, прабач, мой братуня, так сказаць, у небяспецы. Таму ты як хочаш, але... Ой-ой, божачкі, як у мяне мала здароўя. Так, вось ягоная дзяўчына, вось сам Sweet. Оу, так. Гэта вось на фоне гэтага... О, божачкі. Ты паглядзі... Ой-ой, прабачце. Значыцца, нам трэба уязджаць. Вось графіці. Трэба будзе запомніць, каб потым зрабіць. Думаю, фарбаваць графіці я буду ў асобных відэа. Яны будуць пазасюжэтнымі. Так, акуратна. Вялікі дзякуй за дапамогу. Цяпер трэба хутчэй уехаць ад іх. На Гроу-стрыт. Божачкі, як у мяне мала здароўя. З мяне такі сябе перакладчык, ну, перакладнік. Перакладчык гэта праграма. А перакладнік гэта чалавек. Ну, такі сябе. Так, сустрэнемся потым. Так, у цябе нядрэнна атрымалася мяне так умарчы. Эй, я жа Джонсон. Слухай, у мяне засталося адно незафінальная справа. Так, добра, місія выканана, аўтарытэт плюс. Ну, па-мойму, гэтая вось справа, пра якую я вам казаў, гэта справа з, так сказаць, з в'етнамскім ветэранам. Ну, гэта я ўжо буду рабіць потым. Так, а пакуль давайце, можа быць, прабачце.
хлопчукі, але мне трэба, так сказаць, падвыпіць здароўя. Падвыпіць здароўя, і тут я, так сказаць, не жартую, бо для таго, каб падняць здароўе, я зараз паеду на заправку аўтамабільную і пап'ю, так сказаць, ліманадзіку. І вы не паверыце, я выздараўлю. Так, толькі. Ой-ой-ой-ой-ой. А можа быць... Так, вось. Да. Значыцца. Трэба выпіць ліманадзіку. О, букет кветак, як зброя. Так, Enter. Купіць ліманадзіку. Яшчэ. Ну вось, я на усе 100%, так сказаць, здаровы. І на гэтым ужо моманце можна зафіналіць праходжанне гульні, гэтую частку. Вялікі дзякуй вам за прагляд, да пабачэння, да сустрэчы ў наступных частках праходжання гульні GTA San Andreas. Да пабачэння.